З профілактичнай акцыі супрацоўнікі МНС в области зазірнулі і на прадпрыемствы, і ў арганізацыі. На аб'ектах праводзілі абед без цыгарэт, а таксама засяродзілі ўвагу на месцах вольнага часу, асабліва прыцягальных сярод грамадзян. З наведвальнікамі аднаго з аб'ектаў грамадскага харчавання Брэста супрацоўнікі МНС, прадстаўнікі добраахвотнага пажарнага таварыства і актывісты маладзёжнай арганізацыі таварыства выратавальнікаў пажарных і БРСМ не проста праводзілі бяседы пры наступстве курения у постели, а прапанавалі ўзяць удзел у тэматычнай віктарыне. Но в случае пожара в доме, вообще-то я наберу 101, закрою дверь плотненько и выбегу встречать пожарный расчет. Гости кафе з задавальненнем переключалі ўвагу на карысную гульню, а курильщикам апроч фіктарыны прапанавалася памяняць цыгарету на салодкі прысмак. Курить это уже не модно стало, это неинтересно, это неправильно, и особенно курение в постели приводит именно к плохим, очень отрицательным эффектам, то есть это и возгорание, это и гибель людей, поэтому очень много проблем от сигарет. Поэтому сегодня мы напоминаем людям о том, что курить плохо, курить вредно. Пра тое, што цыгарэта пагубная звычка, ведае кожны, але тое, што на пару з алкаголем яна можа забраць чалавечае жыццё, а то і не адно, знішчыць маёмасць, на жаль, большасць грамадзян не усведомляюць. Акция у нас продолжается, и следует отметить, что, учитывая эпидемиологическую обстановку, мы будем использовать и другие форматы работы с населением. Так, в эфире радиостанции продолжат свое звучание тематические аудиоролики и викторины. Также будет налажена и продолжена адресная почтовая рассылка профилактической информации и наглядной изобразительной продукции. Мэта нязменная – пераканаць кожнага унесці карэктыву ў погляды і звычкі дзеля ўласнай бяспекі.